31 снежня ў эфіры «Аб'ектыў». Мяне зовут Александр Пуціла. Добрый вечер. Сегодня апошні дзень 2021 года. Надыходзіць новый 2022. И вот про что мы распавядзем у выпуску. Новый год все актыўнее крочыць по планете. Лукашенко шкодзіць эканоміцы. 21 год был апошнім годам, калі ён яшчэ давёў да павышэння сярэдняй заработнай платы і пенсіі. Акадэмія кіравання. Мы ўпэўнены, што крах дыктатуры непазбежны і працягне змагацца да перамогі. У Беларусі яшчэ толькі рыхтуюцца адкаркаваць шампанскае, а шмат дзе яго ўжо выпілі. І гэты момант Новы год ўжо сустрэлі жыхары Аўстраліі, Новай Зеландыі, Японіі, Кітаю, Індыі, усходу Расіі. Назіраем, як Новы год крочыць па планеце разам з Ірынаю Драфійчук. Адны з першых у свеце, як звычайна, сустрэлі Новы год новазеландцы. Замест традыцыйнага феерверку, адмененага праз ковід, пачатак 2022-га адзначылі светлавым шоу на мосце праз гавань і на тэлевежы Sky Tower у самым буйным горадзе краіны Оуклендзе. Але першыя Новы год сустракаюць не ў Новай Зеландыі. Жыхары акіянскіх выспаў Самоа і Кірыбаці адкаркавалі шампанскае яшчэ 8 гадзінаў таму. Святкаванне Новага года першымі ў свеце. Такое было адно з перадвыбарчых абяцанняў кандыдата на прэзідэнты Кірыбаці амаль 20 гадоў таму. Першы сямейны феерверк у Сіднеі запусцілі о 9 вечара для таго, каб дзеці не мусілі чакаць поўначы. А каб паглядзець на слынны навагодні феерверк Сіднею, светлавое шоу з выкарыстаннем больш як 80 000 адзінак піратэхнікі, месцы для назірання ахвотныя занялі яшчэ раніцай. Насамрэч мы думаем, што гэта ідэальнае месца. Адсюль відаць мост, сіднейскую гавань і оперны тэатр. Мы вырашылі прыехаць вельмі рана, каб быць пэўнымі, што зоймем найлепшае месца. Мы зрабілі гэта, і мы вельмі шчаслівыя. У Аўстраліі фіксуюць пік пандэміі каранавіруса. А Сідней найбольш з аўстралійскіх гарадоў пацярпеў ад хвалі омікрону. Але кіраўнік штату Новы Паўднёвы Уэльс заахвоціў цешыцца святам пасля леташніх абмежаванняў. Кітайцы Новы год, як звычайна, адзначаюць двойчы. 1 лютага распачнецца 4720 ці год вадзянога тыгра, а 2022 год яны сустракаюць разам з усёй планетай. 2022年即将到来。 У шэрагу краінаў Новы год звязаны з дадатковымі абмежаваннямі. Так улады Парыжу увялі масачны рэжым на адкрытым паветры і адмянілі традыцыйны феерверк на авеню де Шанс-Элізе. Не будзе і феерверку ў цэнтры Лондану. У Нью-Йорку дазволеную колькасць наведнікаў на пляцы Таймс-сквер скарацілі ў 4 разы. А ў Мадрыдзе, дзе яшчэ чакаюць надыходу Новага года, рэпетыцыя адбылася ўжо ўчора. Яе зладзілі, каб спраўдзіць працу гадзінніка і захады бяспекі перад сапраўдным святкаваннем. Хоць ёсць абмежаванне, бо існуе кантроль доступу і прапускная здольнасць, але мы насамрэч не хацелі прапусціць гэтыя імпрэзы. Мы пастараемся атрымаць ад гэтага як мага больш задавальнення, хоць і з вялікай асцярожнасцю. Мы маем толькі адно жыццё. Бой гадзінніка, дыстанцыя і маскі – ўсё сапраўднае. І толькі замест традыцыйных вінаградзінаў, што з'ядаюцца пад адлік часу, цукеркі. Менш як праз 5 гадзінаў да Іспаніі дойдзе сапраўдны Новы год. Завершыцца ж святкаванне, абышоўшы праз Еўропу і абедзве Амерыкі ўсю планету, зноў на Самоа, толькі ў іншай яго частцы – усходняй. Ірына Драфійчук, Белсат. Альтэрнатыўнае віншаванне беларусаў ад кіберпартызанаў. На ўзламаным раней YouTube-канале Акадэміі кіравання пры прэзідэнце размясцілі зварот да суайчыннікаў. Пры гэтым за першыя паўгадзіны відэа набрала столькі праглядаў, што зрабілася трэцім паводле папулярнасці і першым паводле колькасці лайкаў ролікам на афіцыйным канале Акадэміі. У 2021 годзе супраціву атрымаліся кібератакі. Мы паспяхова атакавалі прадпрыемствы, аб'екты карнікаў, раскрылі іх твары, узламалі магчымыя базы. Таксама трэба азначыць акцыі фізічнага ўздзеяння. Значная колькасць акцый на чыгунцы, знішэнне транспарту і інфраструктуры рэжыму, высокатэхналагічныя аперацыі з дронамі. Усе ўбачылі, што рэжым баіцца беларускага народу. Мы паказалі, што беларусы – нацыя смелых партызан, гатовых змагацца за сваю мару, свабодна жыць у суверэннай і справядлівай дзяржаве.
Гэта толькі частка віншавання ад кіберпартызанаў. Зайдзіце на YouTube-канал Акадэміі кіравання. Там вось убачыце цалкам. Прэзідэнты Расіі Владзімір Пуцін і ЗША Джо Байден правялі тэлефонную размову. Прадмет абмеркавання ультыматум Масквы да Вашынгтону і НАТО. Крэмль патрабуе спыніць прасоўванне альянсу на ўсход. У выпадку ўварвання расійскіх войскаў на Украіну Байден зноў прыгразіў беспрэцэдэнтнымі санкцыямі. Пуцін паабяцаў разарваць дачыненні з Захадам, калі той заступіцца за Украіну. Якую пазіцыю зойме Менск у выпадку абвастрэння расійска-беларускага канфлікту ў матэрыяле Антона Каменскага? Тэлефонная размова прэзідэнтаў Расіі і ЗША доўжылася каля гадзіны. Ініцыятарам яе выступіў Владимир Путин. Приветствую вас, господин президент. Президент Байден четко заявил о том, что США не намерены размещать на Украине ударное наступательное вооружение. Калі Расія працягне нагнетаць канфлікт з Украінай, Захад адкажа беспрэцэдэнтнымі санкцыямі, папярэдзіў Джо Байден. Путин прыгразіў разрывам дачыненняў. Я же уже говорил, поставить ракетные системы где-нибудь на Украине. 4-5 минут подлетного времени до Москвы. Но куда же нам теперь двигаться-то? Перамовы міжведамасных дэлегацый России и США пройдут 10 студзеня ў Женеве. Россия уже де-факто стала просто такой достаточно заурядной региональной страной, а вот в Кремле с этим не могут смириться, и поэтому, вот, говоря жаргонным языком, бросают понты, выкатывают предъявы Вашингтону и блоку НАТО. Дачыненні паміж Москвой і Захадам прыкметна абвастрыліся пасля перакідання да мяжы з Украінай да 100 тысяч расійскіх вайскоўцаў. Захад асцерагаецца расійскага ўварвання на украінскую тэрыторыю. Сёлета Кремль ужо другі раз сцягвае войскі да межаў суседняй дзяржавы. Расследовальніцкая команда Conflict Intelligence Team лічыць, што да эскалацыі не назіраецца і фіксуе скапленне расійскай тэхнікі ў новых і ўжо вядомых палявых лагерах уздоўж украінскай мяжы. А Міністэрства обороны Расіі паведамляе, што абсталёўвае новы палігон у Крыме. Аднак Украінская рада нацыянальнай бяспекі і абароны заяўляе, што пагрозы не бачыць. Великого вторгнення. Нашыя спецыялісты гавораць, што глобальнага ўварвання на тэрыторыю нашай краіны Расія на сённяшні дзень здзейсніць не можа. Александр Лукашенко, які неаднаразова заяўляў, што гатовы памерці за Маскву, сцвярджае, што Беларусь нельга разглядаць у адрыве ад таго, што адбываецца ў суседніх краінах. Ён нават попрасіў Пуціна правесці супольныя вучэнні. Предлагали мы проведем в начале года, там военные согласуют. В марте, в феврале, не знаю, когда они решат. Палітолог Валерый Карбалевич допускае, што ў выпадку ўзброенага сутыкнення Расіі і Украіны беларускія ўзброеныя сілы так ці іначай возьмуць у ім удзел. Я думаю, что белорусские войски все ж не станут переходить, скажем так, белорусско-украинскую межу. Некие іншыя дзеянні, ну, магчыма некая там теоретично, короче, стрельба с белорусской территории. Ну, особливо, коли будет оттуль стрельба, да, ну, такое я не выключаю. На думку палітолага, Расія можа выкарыстоўваць беларускія аэрадромы, але вось шырокамаштабны наступ з тэрыторыі Беларусі малаверагодны. Гэтаму перашкаджаюць балоты на украінска-беларускай мяжы. Антон Каменскі, Белсат. Но без колкіх навінаў, на жаль, не абысціся і сёння. Стала вядома, што вядомую актывістку Ніну Багінскую затрымлівалі і адвозілі ў псіхіятрычны цэнтр у Навінкі у ейны юбілей. Напярэдне легенда нацыянальнага руху адзначала 75-годдзе. На свае народзіны спадарня Ніна выйшла на вуліцы Менску з плакатам «Свабоду палітвязням». Они выкликали хуткую допомогу, занесли в Новинки. В Новинках меня не первый раз. Дали мне только паперку подписать, что я не отчуваю потребности лечения, что я психично здоровый человек. Я села на 18-й автобус и приехала до хаты. Таксама міліцыянты склалі на Ніну Багінскую адміністратыўны пратакол. Спадарня Ніна патлумачыла гэта так званым сілавікам, што напярэдадні быў юбілей, і ў палітвязня Паўла Северынца, які, як мноства людзей, сядзіць за кратамі за свае перакананні, а таму неабходна патрабаваць іхнага вызвалення. Мінае год ваеннага камунізму, калі кіраванне эканомікаю вялося не з камерцыйнымі, а з ідэалагічнымі мэтамі. Гэтак акрэсліў 21 год эканаміст Ярослав Романчук з рэмаркаю, што сёлета эканоміцы рэжыму моцна дапамог небывалы попыт на сусветным рынку. Беларусь прадала назапашаную ў першы год пандэміі прадукцыю і валютная выручка, і яе ўзмацніла рубль.
Эканамічнае дасягненне гэтага года ў матэрыяле Юліі Цяльпук. Ранішнія чэргі рассмакталіся, а з імі і некалькі соцень рублёў зніклі з гаманца. Першую сотню ўкінулі ў навагоднюю вячэру, другую ў святочныя строі, трэцюю ў падарункі блізкім. Асартымент пад Новы год вырас разам з попытам і інфляцыяй. Апошняя афіцыйна на 10%. Фактычна, для таго кошыку, які спажываюць бюджэтнікі, ў 2 разы больш. Так што інфляцыя з'ядала даходы, з'ядала набыўную вартасць, з'ядала зберажэнні. Зноў ты людзі, якія атрымалі грошы на рублёвых дэпазітах, безумоўна, не кампенсавалі інфляцыю. На дэпазітах беларусаў у 2021 годзе захоўвалася каля 8 мільярдаў рублёў у эквіваленце, якія падтрымлівалі ўстойлівасць банкаўскай сістэмы. Рубель, які цягам года нават вырас у адносінах да долару, выклікаў давер больш, чым у траціны насельніцтва, паводле Ярослава Раманчука. Прагнозы Сусветнага банку, зробленыя на пачатку года, бадай упершыню не спраўдзіліся. Замест падзення на 2,2 валавы ўнутраны прадукт краіны вырас прыблізна на такі ж адсотак. Цуд у выглядзе 35% росту экспарту здарыўся дзякуючы пасляковіднаму попыту на сусветных рынках, кажа экспертка. Не хапала гэтых прадуктаў, таму экспарт рос, і паміж гэтых прадуктаў, па-першае, гэта драўніна, цэны на якую ў гэтым годзе раслі на сусветным рынку аж у некалькі разоў. Таксама гэта былі металы і калійныя ўгнаенні, якія выраслі ў гэтым годзе. І можна казаць пра тое, што гэта не заслуга рэжыму. Парушаючы правы і свабоды беларусаў, Лукашенка эканоміцы адно нашкодзіў. Задзеялі эканамічныя і сектаральныя санкцыі супраць прадпрыемстваў фінансістаў рэжыму. У спісе флагманы айчыннай вытворчасці нафтапрадуктаў, калійных і азотных угнаенняў. Каб укрыць схемы абыходу, абмежаванняў, Белстат схаваў трэцюю частку эканамічных звестак. Пазітыўныя дадзеныя публікуе своечасова. 21 год быў апошнім годам, калі ён яшчэ давёў да павышэння сярэдняй заработнай платы і пенсіі. Наступным годзе ўсё гэта адыграецца высокімі тарыфамі, новымі падаткамі на кватэры, на новыя тавары, пагаршэннем налогавага стану для прадпрымальнікаў. Так што жадаючых зарабляць грошы і рабіць бізнес у Беларусі будзе значна менш. Артём Моладаў з тых, хто ўжо з'ехаў, колішні гомельскі бізнесовец, сярод стваральнікаў Асацыяцыі беларускага бізнесу ў Киеве, кажа, падтрымліваць будзе каго. Режим не знает, откуда брать деньги на содержание там армии и всего остального. Когда предприятия не работают, они видят просто, где есть деньги, и пытаются просто выжать последнее. З вышыні сённяшняга дня эксперты абяцаюць эканоміцы запавольванне. У годзе 2022 інфляцыя пойдзе ўгару, рубель згубіць часовую стабільнасць, а выдаткі бюджэту на сацыяльныя патрэбы зменшацца. На фоне далейшага росту доходаў дзяржаўна-сілавога апарату. Супраць шараговага грамадзяніна спрацуюць і контрсанкцыі Менску. В результате этих запретительных мер административных, по сути дела, будет замещаться более качественная, более дешевая продукция, менее качественная и более дорогой. Сярод пастак наступнага года могуць аказацца і зберажэнні ў рублях. Ёсць такі спецыяльны фонд, які нібыта гарантуе ўсе дэпазіты, але мы ведаем, што ўжо улады пачалі ужываць гэты фонд у другіх накірунках. Асобе, якая ўтрымлівае ўладу, сёлета ўдалося атрымаць у Расіі ў 4 разы меншую, чым сусветная цану на газ. $130 за 1000 кубаметраў. Аднак да яе дачэплены палітычны рахунак у выглядзе інтэграцыйных дамоваў, пад якімі на лета давядзецца ставіць подпіс. Уважаемый Александр Григорьевич. Хоць 12 месяцаў таму эксперты цвердзілі, што падпісанне дарожных мапаў непазбежнае ў годзе, з якім развітваемся. Юлія Цяльпук, Белсат. Шмат такія нашыя суайчыннікі гэты Новы год вымушана сустракаюць не дома, а за мяжою. Сярод іх і магілёўцы Александр з жонкаю Ксеніяй, а таксама іхныя новыя сябры з Менску Віталь і Вольга. Нашыя суайчыннікі не былі знаёмыя да мінулага лета, а цяпер разам святкуюць у Беластоку. Акрамя стала і ўпрыгожванняў у нацыянальных колерах, нашыя суайчыннікі падрыхтавалі і феерверк, які запусцяць о 21:34 польскага і о 23:34 адпаведна беларускага часу. Ну а затым, вядома ж, супольны прагляд выступу Святланы Ціхановскай. Жизнь распорядилась так, что в этом году мы встречаем Новый год
в чужой стране, ну, чужой, наверное, неправильно, в дружественной нам стране. Мы каждый Новый год встречали дома и ни в какой другой стране, в Беларуси, и вот действительно этот Новый год. И даже неизвестно, где мы будем в следующем году. Хотелось бы у себя. Мы белорусы, и мы будем встречать Новый год в наших национальных цветах. Так же, как и не возникает вопроса, как украшать елочку. Ну да, да. Елочка второй год выглядит вот примерно вот так. Столовый декор то же самое. Поэтому, к сожалению, раньше мы, наверное, не придавали значения нашим национальным символам, национальным цветам, но лучше поздно, чем никогда. Нация переродилась. Солидарность, она так всех раскрыла, объединила, что ты так себя уютно чувствуешь в компании людей, которых действительно ты мог не знать. Я надеюсь, что в новом году Беларусь станет свободной, и люди не забудут, что белорусам нужно быть вместе. Да, всем людям нужно быть вместе. Это, наверное, как да, с детства прутик. Да, один прутик легко сломать, а вот если ты возьмешь веник, то ты его не сломаешь. Поэтому нам нужно стать таким хорошим веником, который да, и вымести всю нечисть. На всех белорусов есть одно единственное желание. Оно не исполнилось, к сожалению, за этот год. Ну, мы надеемся, что оно исполнится в этом году. Не буду жадаць вам весяліцца, але прашу вас, не здавайцеся, не страчвайце веры і надзеі. Гэткімі словамі беларусаў прывітала старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла. Таксама цёплыя словы зычэнняў, моцнай веры прагучалі ад беларускіх дыяспараў з розных куткоў зямлі. Далучаемся да гэтых віншаванняў і мы. Родныя нашы беларусы. Беласток віншуе з Новым годам і калядамі. Мы ведаем, як цяжка зараз у Беларусі і якія сумныя гэтыя святы. Але памятайце, што ваш боль – наш боль, і вашая радасць – наша радасць. Мы разам, і салідарнасць для нас не пусты гук. Мы робім і працягнем рабіць усё тое, каб наблізіць перамены. Мы ганарымся кожным беларусам, у сэрцы якога жыве праўда, справядлівасць, надзея і дух барацьбы. Мы віншуем вас з Новым годам і ад усяго сэрца жадаем, каб наступны Новы год беларусы сустрэлі на радзіме, сярод сваіх блізкіх, родных, здаровых, шчаслівых і вольных. З Новым годам, родныя! Жыве Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дорогие белорусы, мы, белорусы Америки, віншуем вас з калядами і Новым годом. Зичим вам здоров'я, кохання, добробыту і кожному белорусу особисто волі, перемоги, радості, збиття мар і надій. Хаця ми за шмат тисячаў кіламетраў ад вас, усё ж таки мы побач, мы разом. Я хочу пожелать всем белорусам, чтобы они следующий Новый год встретили дома со своей семьей в тепле и в уюте. Хорошее пожелание. Спасибо, Снегурочка. А сейчас новогоднее чудо. Раз, два, три.
Ёлочка, гори! И Новым годом! И живе Беларусь! Уважаемые белорусы, я хотел бы поздравить вас с Новым годом, пожелать вам всего того, что мы, честные люди, желаем друг другу. И сказать, что несмотря ни на что, не унывайте, и мы победим. Саша выйдет. Вельмі хочацца наступны год сустрэць дома. Вельмі хочацца, каб мы здолелі аб'яднацца і перамагчы все тое зло, якое пануе на нашай зямлі. З Новым годам, родныя мае людзі. Моцы вам, сіл і заўсёды памятаеце: жыве Беларусь. Жыве вечна. Ну што ж, у гэтым аб'ектыве, у гэтым годзе вся інфармацыя, але раю заставацца з Белсатам. Об 11 на YouTube-канале Белсат Лайв распачнецца наш навагодні вечар, а за 15 хвілінаў да апоўначы. Віншаванне ад Святланы Ціхановскай на канале, яшчэ раз падкрэслюю, Белсат Ньюс. І віншую вас з ужо блізкім Новым годам, зычу толькі добрых навінаў. У навагоднюю ноч кожны з нас пра нешта марыць, і кожны чакае цудаў. Моя галоўная мара – гэта... Адны з іх здзяйсняюцца хутка, а здзяйснення некаторых мы чакаем вельмі доўга. В Новым годзе я мару... Нечаканым чынам тая ноч запомнілася на ўсё жыццё. Каляда, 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 эй, каляда, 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 эй. Зорачкі, вось мае матулі ў залатых кашулях. У навагоднюю ноч загадай сваё самае вялікае жаданне.